бум! Ай, паспрабуй яшчэ. 1, 2, 3, бум! Ух ты! И кто же мне такі падаруначак прынёс? Лапы прэч! Гэта не табе! Цёма, ну ты напужаў так мяне. А ты чаго чужыя рэчы хапаеш, а? Ой, нікога ж побач не было. О, я і дакрануўся. Ось так. Адыдзі даі, у мяне адказная справа. О, якая? Я хачу паспрабаваць ператварыць гэты гарбуз у карету. Ты ну, о, як у казцы. Ага, просто я чуў, як наша Яначка расказвала сяброўцы, што хоча стаць сапраўднай папялушкай. А стукаеш чым? Звычайнай палачкай? Не, той, што у феечкі раней была, яна мне даўно яе аддала. А слова, якія ты пры гэтым гаворыш? Просто лічу 1, 2, 3, ўсё. Ой, Цёма, проста лічыць не падыходзіць. Паспрабуй у адваротным парадку. І палачку я возьму. Можа, ты не з той сілай стукаеш па гарбузу? Паспрабуй сам, а я буду лічыць у адваротным парадку. Добра, я стукаю, а ты лічы. 3, 2, 1. Бум! І што? І нічога, гарбуз як быў гарбузом, так ім і застаўся. Ой, мне здаецца, што мы стукамі-перастукамі карету для Яны не створым. Ой, мне ўжо так здаецца. А я ведаю, у чым справа. У чым? Памятаеш, у казцы вакол гарбуза яшчэ і мышы бегалі. Ты хочаш, каб у нашым пакоі з'явіліся мышы? Ну, няхай ненадоўга з'явяцца. Толькі калі ты будзеш стукаць па гарбузу, а я лічыць, хто за мышамі сачыць стане. Ты сам жа вырашыў карету атрымаць. А ты мышэй прапанаваў, вось і сачы за імі. І глядзі, каб яны нічога не пагрызлі. Ну, добра. А толькі дзе мы мышэй возьмем? Усім салют! О, не, стой! Стой, дзе стаяў? Стаю, толькі навошта мне трэба стаяць? Нам мышы патрэбныя. Якія, навошта? Для важнай справы дапаможаш? Я сябрам ніколі не адказваю, так што піліначку. Вось гэта сябар. Вось гэта сябар. Ну што, такога кажана хацелі? Оп. Мы думалі, з'явіцца маленькая мышка. А тут вялікі кажан. Я яшчэ і лятаць магу вось так. Пачакай, Нестор. Нам трэба, каб ты ў чараўніцтве паўдзельнічаў. Так, у якім? Ну, мы падарунак Яне ствараем. Так, я спадзяюся, вы не Яну ў гарбуз ператварылі? Не, мы наадварот. Гарбуз хочам у карету для Яны ператварыць. Ну, так адразу бы і сказалі. Калі ў вас мыш, якая ўмее лятаць, тады карету зможам зрабіць лятучай. Карета з крыламі? Слухайце, а можа ператварыць наш гарбуз у дыван-самалёт? О, тады трэба нейкія спецыяльныя чараўныя словы сказаць. Лятучыя. А якія яны могуць быць? Ляці, гарбуз станавіся лятучым дыванком. І неабходна дадаць да гарбуза які-небудзь хуткапавелічальнік. Во, можа прапеллер, як у Карлсона. Дакладна. Вось, Цёма. Вось так. Як зараз узляціць наш гарбуз? А давайте так. Нестор, ты вентилятор уключаешь, так? Я, стукаю. Бум. А я? А ты, Тёма, слово чароўнае гаворыш. 3, 4. 3, 2, 1. Ляці, гарбуз. Хуткасць набірай. Ляці, гарбуз. Хуткасць набірай. О! Атрымалася! Здаецца, што знік. Здаецца, што так. І адразу да Яначкі. А як даведацца, ці даляцеў дыванок самалёт да нашай ліскі? Ну, будзем тэлефанаваць. А калі не даляцеў, мы ж яму адрас не задалі. Ой, значыць, паляцеў дыванок самалёт туды, невядома куды, і сюрпрыз не атрымаў. Ой, а што
зрабіць. Може, паспрабуем хуценька назад гарбуз вярнуць, а? Тады трэба ўсё ў адваротным парадку зрабіць. І ўсе словы наадварот сказаць. Не ляці, дыванок, самалёт, не ляці, дыванок, самалёт. 1, 2, 3. А я стукаю. Ой, Вернуся! Вярнуўся. А можа лепш падарыць гэты гарбузік Яне і папрасіць яе прыгатаваць гарбузныя аладкі, а? Давайте так і зробім. А ўсімі чараўніцтвамі няхай у нас феечка займаецца. Пасля такіх нерваванняў нам проста неабходна адпачыць і паглядзець мультфільм. Так і зробім. Глядзім. Мультфільм. Эх, ну а зараз, мае чараўнікі і фантазёры, час чысціць зубкі і мыць тварыкі. А потым адправімся глядзець чароўныя сны. Так, Казачных сноў усім. дабранач, маленькі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю